Прывітанне, юныя гледачы! Прывітанне, хлопчыкі і дзяўчынкі. Я з вами, і мы ізноў можам прадаўжаць чытаць казку. Так, козачка прыляцела на зямлю і пасябравала з воўкам і мядзведзем. Разам яны пакрочылі на святую гару на сустрэчу з цымбалаўнай. А варона з савой стараліся зрабіць ім розныя перашкоды, каб іх абагнаць і першымі даімчаць да гары, выдаць сябе за калядную кампанію і даведацца, дзе шукаць долю. Мы вырашылі загіпнатызаваць сяброў. А што гэта значыць? Ну, гэта адправіць у транс. Гэта як? Ну, вось, ты лічыш нудлівым голасам. 1, 2, 3. А пасля як закрычыш спаць, я такая прыг і сплю сабе. Ага, нешта падобнае. Вось зараз і зачытаем урывак з казкі «Сеанс гіпнозу». Птушкі заляцелі каляднай кампаніі наперад. Сава абярнулася лапнікам, начасала пер'е так, што яно стала дыбам, як у дода, і захутала дзюбу ў шалік. Пры такім парадзе сава ўселася на сук і вытарышчыла вочы на поўніцу. Варона схавалася паблізу. Праз некаторы час на сцяжынцы паказалася калядная кампанія. Звяры абмяркоўвалі, якім чынам з імі звяжацца цымбалаўна, як зверху іх высвецілі 2 жоўтыя пражэктары. «Спыніцеся!» – гучным голасам запатрабавала сава. І кампанія міжвольна падпарадкавалася. «Я доктар Сігізмунд Мілісекунд!» – аб'явіла сава і для большага ўражання дабавіла. 4. Уражаная кампанія адкрыла рот. Для яшчэ большага эфекта сава перакруціла галаву на поўны абарот. Кручэнне галавы сябе поўнасцю апраўдала. «Ого!» – загудзела кампанія. «Малайчына, прадаўжай!» – з радасцю церла крылы вароны. «Мяне сюды прыслала воўчая баба. Ведаеце яе?» «Так, ведаем. Яна папрасіла саслаць на вас зарад свежасці. Хочаце?» «Так, так!» – падтаківалі козачка з мядзведзем, толькі воўк не быў перакананы. «Не ведаю, неяк бы не хацелася атрымоўваць зарад», – мармытаў ён. «Спакойна. Перш вы павінны адпачыць», – сказала сава і пачала лічыць. 1. Вам добренька і спакойна. Кампанія, як зачараваная, глядзела ў савіныя вочышчы. 1 воўк перамінаўся з нагі на нагу. 2. Павекі зліпаюцца. Вам хочацца спаць, лічыла кугакаўка, запавольваючы голас. Падлік савы сяброў агортваў сон. Яшчэ больш, чым каму, спаць хацелася самой саве. Яна прывыкла драмаць днём, цяпер жа, злятаўшыся з варонай, сапсавала свой распарадак і страшэнна не высыпалася. Толькі воўк не паддаваўся дрымоце і сіліўся успомніць, каго яму напамінаў доктар 4. Вось каб яму зняць шалік, думаў воўк. Гэта быў 3. Будзем спаць разам, а то некаторыя цябе цэлы дзень ганяюць. А як прачнемся, вернемся на сваю планету, марсіяне. Сонная сава несла, што папала. «Пры чым тут марсіяне? Што ты вярзеш?» – шчыпала варона сяброўку. 100. Увойдзем разам у царства сноў, мямліла сава, і паляцім на Марс.
Падазрона, што доктар не ўмее лічыць, заўважыла козачка скрозь сон і працерла вочы. Завершай сеанс, Скамандавала варона, але было позна. Сава, як і абяцала, увайшла ў царства сноў і з глухім гукам звалілася ў хурбу. Каб зняць шалік, гэта была б сава, пазнаў яе воўк і затузаў сяброў, гонячы ад іх прэч рэшткі савінага гіпнозу. Звяры падбеглі да птушкі. Доктар Сігізмунд Мілісекунд, прачынайся, мы цябе рассакрэцілі. Будзілі яны саву, а воўк піхаў птушку дубчыкам. Але доктар Сігізмунд не прачынаўся ні так, ні гэтак. Няхай спіць, мы і так ведаем, што назбіралася нам нашкодзіць, сказала козачка. Значыць, недзе побач павінна быць і варона. Шэрая, што маўчыш? Сорамна, моцна зарычаў мядзведзь. Не вытрымала варона і вылезла са схованкі. Не сорамна, і нават больш скажу, мы першымі атрымаем долю. З'елі? У звяроў перахапіла дух ад варонінага нахабства. Варона, адумайся, нельга псаваць дзецям свята, заклікала яе да сумлення козачка. Ты не з тым праціўнікам звязалася, папярэдзіў птушку мядзведзь. Мы калядныя звяры. Варону кальнула, што звяры калядныя, а яна шэрая і звычайная, але выгляду не падала. Вядома, не з тым. Але дзе знойдзеш праціўніка такога ж кемлівага, як я? Каб вы разбіраліся ў навуках, то ведалі, хто сярод нас найразумнейшы. Няўжо мядзведзь? Недаверліва спытаў воўк. Не хачу паказацца нясціплай, але гэта я, крычала варона, і хутка вы ў гэтым пераканаецеся. Хе-хе-хе. Што, Каралінка, штосьці не так? Ты зусім не ўмееш чытаць маім голасам. Давай пакажу, як трэба. Ну, пакажы. Не хачу паказацца нясціплай, але гэта я! Крычала варона, і хутка вы ў гэтым пераканаецеся. Вось так трэба, з інтанацыяй. Ну, добра, буду старацца. Прадаўжаю. Паглядзім жа хутчэй наперад. Сябры пабеглі, а да іх яшчэ доўгі час даносілася. Менавіта я! Ага, правільна. Малайчына. Варона надрывалася, пакуль ад крыку не сарваўся з галінак снег і не ўкрыў яе уціхамірвальным каптанам. Птушка прыціхла і задумалася, што рабіць з савой. Сеанс гіпнозу праваліўся з аглушальным трэскам. Заснуў сам гіпнатызёр і з такім жа аглушальным трэскам храпеў на ўсю ваколіцу. Дарэчы, гэта былі не жартачкі, вароны сапраўды самыя разумныя птушкі. Так, сябры, зусім не жартачкі. Вароны і іншыя птушкі з яе сям'і, напрыклад, крумкачы, разам з малпамі і дэльфінамі адносяцца да самых разумных жывёл на зямлі. Так, нездарма мяне выбралі ў Беларусі птушкай года 2024. Сапраўды, шэрую варону выбралі птушкай года за яе кемлівасць і розум. І за прыгажосць. Так, Каралінка, і за прыгажосць. Дзякуй. Што ж, сябры, вось такая незвычайная ў нас Каралінка. А цяпер будзем развітвацца. Так, вельмі сумна, але прыйшоў час. Да пабачэння, хлопчыкі і дзяўчынкі. Буду чакаць сустрэчы з вамі з нецярпеннем. Да пабачэння! Кар! Кар!